Сёння 23 жніўня. У гэты дзень, 23 жніўня 1939 году ў Маскве была падпісана дамова паміж камуністычным СССР і нацысцкай Нямецчынай. З нямецкага боку я падпісаў міністр замежных спраў Трэцяга рэйху Іоахім фон Рыббентроп, а з савецкага боку падпісаў наркам замежных спраў СССР і адначасова старшыня Савету народных камісараў СССР Вячеслав Молатаў. І шмат якія гісторыкі казалі раней і зараз кажуць і пішуць, што гэтая дамова адчыніла шлях да другой сусветнай вайны. Ну, гэта не зусім так, бо было дзве дамовы. Першая дамова гэта паміж Англіі, Францыі з аднаго боку, Нямецчыны з другого боку, якая была падпісана ў Мюнхену ў 1938 годзе, калі баязлівыя еўрапейцы аддалі Нямецчыне Чэхаславаччыну. Быў так званы судэцкі крызіс, бо яны тады лічылі, што Гітлер зойме ўсю тэрыторыю Чэхіі, Славакія там зрабілася незалежнай, і гэтым усё. Яны моцна памыляліся. Другая дамова, якая адчыняла шлях да вайны, гэта, безумоўна, дамова 1939 года у Маскве. Яна мела назоў пакт аб узаемным ненападзе і мела тэрмін 10 гадоў. Абодва бакі паабяцалі адзін другому, што яны ў гэтыя 10 гадоў нападаць не будуць. Рабі, што хочаш. Але галоўнае не гэта. Галоўнае сакрэтны дадатковы пратакол да пакту аб ненападзе. Чаму гэта галоўнае? Таму што ў гэтым пратаколе Нямецчына і СССР, гэта значыць Сталін і Гітлер, падзялілі сферы свайго ўплыву, сферы сваёй вонкавай палітыцы ва ўсходняй Прыбалтыцы. І не толькі. Па-першае, першы пункт сакрэтнага пратаколу зафіксаваў, што краіны ўсходняй Прыбалтыцы, а менавіта Фінляндыя, Эстонія, Латвія і Літва – гэта сфера інтарэсаў СССР, а не Нямецчыны. Другі пункт гэтага пратакола зафіксаваў, што ў будучым тэрытарыяльна-палітычным уладкаванні Польшчы, вы звярніце ўвагу, будучае тэрытарыяльна-палітычнае уладкаванне Польшчы, гэтак прыгожа бакі назвалі тую агрэсію, якую Гітлер ужо рыхтаваў, напад на Польшчу 1 верасня, і паведаміў пра гэта Сталіну вуснамі Рыббентропа. Так вось, у гэтым будучым уладкаванні мяжа паміж інтарэсамі СССР і Нямецчыны пройдзе прыблізна па рэкам Сан, Вісла і Нараў. Трэці пункт гэтага пратаколу адзначыў, што Бесарабія, частка сучаснай Малдовы, таксама знаходзіцца ў сферы інтарэсаў СССР, а Бесарабія з 1918 года з'яўлялася часткай Румыніі. Такім чынам, падпісаўшы гэтую дамову, Гітлер ужо мог не баяцца, што Сталін, чырвонае войска, ударыць яму ў плечы. І ён 1 верасня пачаў вайну з Польшай і за месяц яе ўшчэнт разбіў, акупаваў, стварыў там так званае генерал-губернатарства. Потым ён у 40-м годзе там з вёсны па лета акупаваў Данію, Нарвегію, потым Бенелюкс, гэта значыць Бельгію, Нідерланды, Люксембург. Потым у траўні-чэрвені 40-го года разбіў Францыю, прымусіў падпісаць акт капітуляцыі і акупаваў усю паўночную палову гэтай краіны. А Сталін таксама, карыстаючыся гэтым пратаколам аб падзеле сфер інтарэсаў, ажыццявіў сілавымі метадамі пераўладкавання палітычнага строю ў краінах Васточнай Прыбалтыцы. Па-першае, і ў Польшы. Па-першае, 17 верасня велізарнае чырвонае войска уварвалася на тэрыторыю Польскай Рэспублікі і за некалькі дзён акупавала ўсю заходнюю Беларусь і заходнюю Украіну. Чаму за некалькі дзён? А ў гэтым войску было больш за 378 тысяч
бойцоў і камандзіраў вайсковых. За імі ішлі 205 тысяч чалавек войскі НКУС. У паветры было больш за 2400 самалётаў. На зямлі прыблізна столькі ж танкаў і бронемашын. Што маглі палякі зрабіць? У іх на ўсходняй мяжы, уздоўж усходняй мяжы в Беларусі, Украіне знаходзілася ўсяго 17 эскадронаў корпусу аховы памежжа і больш нічога. Яны і не супраціўляліся, калі не лічыць асобныя выпадкі. Вось. Захапілі так званыя крэсы. Ну, у Савецкім Саюзе заўсёды пісалі і казалі, вызвалілі. Ну, гэта вельмі спрэчнае пытанне. Калі паглядзець на лёсы жыхароў гэтых крэсаў, так усё ж такі больш падыходзіць пазначэнне захапілі. Бо шмат, дзясяткі, а потым і сотні тысяч людзей паехалі у турмы, дзясяткі тысяч людзей былі забітыя, усіх абрабавалі, ну і гэтак далей. Не буду я пра гэта распавядаць, усё добра вядома тым, хто хоча ведаць. Па-другое, Сталін у 40-м годзе, карыстаючыся сакрэтным пагадненнем, выкарыстаўшы розныя палітычныя хітракі, увёў свае войскі на тэрыторыі Эстоніі, Латвіі і Літувы, а потым там скінуў з дапамогай мясцовых камуністаў урады гэтых краін, сфальсіфікаваў выбары, так званыя, пад дуламі савецкіх гармат і танкаў, і далучыў гэтыя тры краіны да Савецкага Саюзу. Тут пачаліся розныя жахі, і калектывізацыя, і масавы тэрор, і ўсё, што хочуць. Па-трэцяе, ён прад'явіў ультыматум ураду Румыніі, а румыны, напалоханыя тым, што адбылося з Польшай ды з Прыбалтыкай, без адзінага стрэлу у чэрвені 40-го года аддалі СССР і Бесарабію, і яшчэ ў прыдачу паўночную Букавіну. Вось што здзейснілася. Ну і па-чацвёртае, наступства гэтага пратаколу тое, што з верасня 1939 года і па чэрвень 1941 года Савецкі Саюз ажыццяўляў вельмі выгадны для сябе гандаль з Нямецчынай. Ішлі эшелоны, плылі караблі, везлі грузы і зярно, і руду, і металы, і дравесіну, і шмат чаго яшчэ. Ну, не зярно, выбачайце, збожжа. Шмат чаго. Я ведаю добра, бо чытаў пра гэта, што апошнія цягнікі з нашымі таварамі ішлі ў Нямецчыну яшчэ ў ноч з 21 до 22 чэрвеня. Ну, не ведалі ж працаўнікі чыгункі, што вайна ўжо пачнецца. Нямецкія салдаты, якія сядзелі ўздоўж гэтых рэек, са здзіўленнем глядзелі на савецкія эшелоны. Яны везлі грузы, а самі чыгуначнікі ехалі такім чынам у палон. Ну і савецкія караблі грузавыя, якія стаялі у портах Нямецчыны, таксама ўсе былі раніцай 22 чэрвеня захоплены. Я дакладную лічбу не памятаю, але мне здаецца, што больш за 17 караблёў былі захоплены непасрэдна ў портах. Вось такая з'ява была ў жніўні 1939 года. І таму прыняў Савет Еўропы ў 2009 годзе пастанову, згодна з якой 23 жніўня гэта дзень памяці ахвяр нацызму і сталінізму. Зразумела, што сучасная Расія, якая аб'явілася нашчадкам СССР, з гэтым не пагаджаецца. Ну, яна ніколі не пагаджаецца з тым, што ёй не падабаецца. А каму ж падабаецца праўда? Нават простаму чалавеку праўда не падабаецца, а палітыкам тым больш.